І я шаную це життя, як Божий дар. Я знаю, вистачить трави для всіх отар. Лише не знаю, скільки треба Божих днів, щоб відділити би ягнят від баранів. Друзі, вітаю вас. І зараз в нас дуже важлива тема, як на мене. І я офіційно звертаюся до Української спілки блогерів. Друзі, допоможіть, будь ласка, і наші підписники, і Українська спілка блогерів, допоможіть, будь ласка, в розповсюдженні цього відео. Воно зроблено задля допомоги політв'язням, які зараз, на жаль, є в Білорусі. І це відео ми робимо, щоб привернути увагу до громадянського суспільства Білорусі. Мені дуже приємно привітати пані Олену, канал Хелен Мінська, ви вже всі це все знаєте, але, будь ласка, зверніть увагу на цей ресурс, на цей канал, на цей прояв громадянського суспільства Білорусі. Мені дуже приємно, що така чудова жінка, вона займається отакими справами і допомоги політв'язням, які, на жаль, зараз є. І дуже важливим, актуальним питанням політичної ситуації в Білорусі. І зараз, ми взагалі-то в нас свободне спілкування, але основна, головна тема в нас зараз сьогодні це питання політв'язнів в Білорусі. Особливо загострилося це питання перед президентськими виборами. Менш місяця залишилось, і це дуже зараз нагальна проблема. Оленочка, будь ласка. Вітаю, пане Олександре. Дуже вдячна за те, що запросили. Буду розмовляти, звичайно, білоруською мовою. Вітаю білорусів, хто нас глядить, українці. Я щиро дякую вам за підтримку. Я щиро дякую за те, що ви звернули увагу. Насправді, по українській історії я веду, що це вельми важливо для людей відчувати з боку. Ми ведаємо, що ми рухаємося уперед, і ваша підтримка нам каже про те, що ми робимо все правильно. Тому це таке натхнення, яке мотивує нас рухатися, і робити справи, не глядячи ні на що. Так, це політична боротьба. Я була дагэтуль абсолютно аполітичним чоловіком, мені це було не цікаво, тому що я думала, що у владі, мабуть, знаходяться розумні люди, але останній час, особливо ось ця передвиборча кампанія, вона просто усі ці карти розкрила. Ми побачили те, що ми побачили. Велика кількість моїх сябров, вони зараз знаходяться не просто за кратами, вони не просто відбувають які сотні, вони зараз відбувають терміни і чекають, коли їм пред'являть кримінальні справи. У їх ліку так само є і блогери, це люди, ви ведаєте, які користуються своєю зброєю, це камера, це телефон, це мікрофон. Нарешті їх зараз судять за те, що вони просто висловлювали свої думки. Тому в цьому сенсі, звісно, ми були готові до того, що нас будуть ніяк не карати, але що будуть карати іменно таким чином, що це просто увесь світ підійме з БЧБ-стягами і будуть проходити ось такі акції солідарності, які зараз відбуваються по всьому світу. Напевно, ми такого не чекали. Зараз докладно на останню хвилину 24 чоловіки під кримінальними справами, вони визнані політв'язнями. Останнє – це Сергій Спариш. Для народної громади це, насправді, вельми особливий чоловік. Коли буде можливість, звісно, я б хотіла об їх поговорити подробязніше, тому що це люди, з якими я останній год працювала плечо-о-плечо. Я їх вельми добре ведаю, і вони ніякі не злочинці. Вони ніколи не дозволяли собі
паводзіць такім чынам, як паводзіць зараз ўлада да іх. Таму, канешне, гэтая тэма, яна балючая для нас, і ў той жа час ўсё тое, што мы робім, яно атрымвае на адзнаку 100%, і таму, канешне, мы будзем працаваць далей, мы натхняемся таксама і вамі, і зараз я з вамі размаўляючы, таксама вось гэтую порцыю энергіі атрымваю, каб заўтра зранку зноў з новымі думкамі, з новымі эмоцыямі трапіць на гэтую пляцовачку, дзе мы будзем рабіць сваю добрую справу і спрабаваць вызваліць усіх тых, хто зараз незаконна знаходзіцца за мурамі. Таму шчыры дзякуй. Ці ёсць пытанні да мяне? Падрабязнасці абавязкова шчыра, як мы любім. Пані Олена, я хотів би звернути увагу на два моменти. По-перше, на жаль, от зараз в СМІ і наших, і європейських СМІ, до речі, це BBC, Deutsche Welle, вони ж розповідають про Бабарику, розповідають про Тихановського, розповідають про, хто там ще, цей, як його? Цепкало, а тему особистостей, тема політв'язнів якось відходить на, не скажу на другий, на третій, напевно, план. І це дуже погана тенденція, це бентежить. Так, вони розповідають, але от тема Цепкало, тема Бабарико, тема Тихановської, воно якось затмарює, на жаль, тему політв'язнів. І ще один дуже важливий момент. Річ у тому, що із тієї інформації, що ми знаємо, і що ви розповсюджували, пані Олена, і завдяки своєму каналу, YouTube-каналу Хелен Міцька, ми знаємо, що ідуть тортури. Що це не просто утримання, нормальне утримання людей, хоча затримання ні за що. Це не злочинці. Це люди, які просто мали свою думку і виступали за свободу. Я ж більше того скажу, за нашу і вашу свободу. І вони, на жаль, отримають тортури. Там дійсно йдуть тортури, і ми це знаємо. І завдяки тому, що ви поширюєте цю інформацію. Я дізнався про це не від Deutsche Welle, не від Свободи, не від BBC, а я дізнався про це від вас завдяки вашому каналу. Ну так, вимушена працювати ось у таких польових умовах, тому що насправді, коли простежить гэты ланцюг, як формувалася сучасна, ну, та подія, яку ми бачимо у Білорусі, насправді гэта прапрацована ўсё камандай Мікалая Статкевіча, камандай Пашы Свярынца. Гэта тыя людзі, якіх, ну, я таксама, на жаль, не бачу у полі зору інфармацыйным. То бок, у той час, калі яны трапілі за краты, чамусьці палічылі, што яны больш не цікавы і пра іх можна проста забыць. А тое, што яны адбываюць тэрмін фактычна за нас, што зрабіў прыватна Мікалай Статкевіч, прыватна каманда Народнай грамады. Падчас пачатку яшчэ кампаніі, калі абіралі дэпутатаў, Народная грамада вельмі актыўна праводзіла парламенцкую вось гэтую кампанію. Мы збіралі маленечкія плошчы, усе смяяліся з нас, што ой, у вас там так мала людзей, 100-200 чалавек прыходзіць. Але для нас было важліва, па-першае, мы ездзілі па розных рэгіёнах, мы ездзілі па розных маленькіх мястэчках, мы размаўлялі з людзьмі. І гэта вельмі сыграла насправді сваю ролю, таму што Мікалай Статкевіч даваў вольны мікрафон людзям, ён размаўляў з імі. То бок, ведаеце, улада у выглядзе апазіцыі нават, яна была побач з людзьмі, і іх чулі. І Мікалай Статкевіч, мы адпрацавалі гэта пад час парламенцкай выбарчай кампаніі. Вось гэтыя маленькія плошчы, вось гэтыя плакаты, нейкія ўжо лозунгі пачалі чуць, БЧВСТЕ з'яўляцца часцей пачыналі. То бок, год мы працавалі над тым, што мы неяк аб'ядналі паміж сабой людзей. У той жа час паралельна з гэтым пачынаў сваю дзейнасць Сергей Ціхановскі.
У гэты ж час вельмі актыўна пачынаў працаваць Паша Севярынец, таксама у яго вельмі моцная каманда была, вы бачылі аднаго з прадстаўніцу. Я бы сказала Ольгу Кавалькову, яна з БХД, гэта Пашина каманда, прадстаўнік, вельмі прыгожы прадстаўнік, прыгожая дзяўчына, разумная дзяўчына. І у снежні месяцы мы праводзілі астатнія акцыі, мы былі здзівованы, таму што на падтрымку гэта былі акцыі пратэсту супраць інтэграцыі з Расіяй. Мы выходзілі, Подивіться, друзі, яка важлива тема. Яку важливу тему підіймає громадське суспільство Білорусі, найкращі люди. Дійсно політичні діячі. Тобто тему, що не можна проводити інтеграцію з росіянцями. Це дуже важливо. І це для нас, для українців, дуже важливо. Я перепрошую. Так, докладно Украина про это мало ведае, тому што, ну, па-першае, я пачынала толькі сваю дзейнасць у гэтым сэнсе. Ёсць першыя відэа, яны з плошчы, падчас, калі мы выступалі супраць паглыбленай інтэграцыі. У той час, пасля вось гэтых дэпутацкіх выбараў, мы даведаліся, што нейкія мапы існуюць, іх 31 штука, нешта там падпісваецца. І вось, калі мы выходзілі ўжо з акцыямі пратэсту, нам было вядома, што спачатку не было падпісана там 9 мап, потым вот зараз засталася одна мапа. І мы пра гэта даведаліся ўжо падчас парламенцкай кампаніі, і, ну, канешне, мы выступаем супраць. Чаму? Таму што Беларусь гэта незалежная, прыгожая краіна, якая можа абсалютна вольна існаваць і самастойна будаваць сваю эканоміку. Мы бачым прыклад Польшчы, мы бачым прыклад Літвы, Эстоніі, Латвіі, вялікай колькасці краін Балтыі. Чаму яны можуць існаваць маленечкі? Хто просто, ну, для параўнання, Літва, я была ў ёй, і мае сябры кажуць, слухайце, ну Літва гэта адзін Менск, 2 мільёна насельніцтва. Яны існуюць, і нармальна у гэтым сэнсе няма праблем. Пані Олена, зараз росіянці роблять оце лайно з Конституцією, а ви будете приєднуватися до цього Мордора, я перепрошую. Ну як це можливо? Про гэта не ідзе зараз, ну, прыватна мы вялікай колькасці, таксама былі першыя акцыі праводзіліся супраць інтэграцыю, і колькасць была, ну, 200-300 чалавек. Акцыі былі і ў восені праходзілі, і зімой яны ўжо былі фінальныя, ўжо ў той час пачалі садзіць вельмі вялікую колькасць апозіцыйных сіл нашых, і Паша Севярынец ужо ў час астатніх акцый ён адбываў тэрмін. Шэры кот, усе ведаюць, Зміцера, ён таксама адбываў тэрмін, і, дарэчы, ён атрымаў больш за палітычных дзеячоў. У той час, калі я не памыляюся, у яго ўжо было каля 90 сотняў, потым яму ўжо зімой накідвалі яшчэ по 15 за розныя даты. Друзі, я перепрошую, це пан Дмитро, канал Сірий Кот, і він зараз, звичайно, пан Дмитро, він знаходиться у ув'язненні. І от зараз в мене ще ми звертаємось до підписників. Друзі, підписники канала Сірий Кіт, ті, що мешкають в Білорусі, ті, що мешкають в Мінську, не забувайте пана Дмитра, морально підтримуйте його родину. Ну, я не знаю, просто підтримуйте родини політв'язнів, будь ласка, морально підтримуйте. Принесіть йому щось, коли він у в'язниці знаходиться. Я перепрошую, не міг не сказати. Ну, насправді гэта складана зрабіць, тому що чому ми на його вельмі звертаємо увагу, і приватно я, тому що він у нас один, у його нема батьків, і його нема увогуле нікога, ну, зараз на Валадарскага могуць яму перадаваць, яму таксама шыюць крымінальную справу, на жаль, то бок, ну, ён цудоўнейшы чалавек, я прыватна з ім знаёма, і, ну, мне зараз складана казаць пра яго спакойна. Падчас снежаньскіх акцый неінтэграцыі мы
останні раз у нас была плошча больш за 5000 людзей. І людзі у гэты час мы, напэўна, зразумелі, што Беларусь, яна партызанская краіна, і людзі, калі трэба, яны выходзяць. Калі мы ставілі крапку ў акцыях, калі ён паехаў, я зараз скажу пра гэтага хітра зачосанага, ён паехаў на Расію падпісваць нейкія мапы, і тады была пагроза, што ён падпіша астатнюю, і нам будзе свяціць вось гэтая паглыбленая інтэграцыя, невядома куды і невядома навошта. І ў той дзень плошчу сабралі 5000 людзей. Мне здаецца, гэта быў маральны ціск на яго, яны не дамовіліся. І ён прыехаў ні з чым, то бок ніякіх падпісаных дакументаў ён не прывёз з сабою. І тут мы, шчыра кажучы, зразумелі, што трэба проста ціснуць на тэму «Людзі, давайце, мы можам». Таму што мы бачым прыклад Украіны, мы бачым прыклад Грузіі, мы бачым прыклад Арменіі. Но у вас жа атрымалась? Чым мы горшыя? Мы не горшыя. Мы таксама прыгожая разумная нацыя. У нас ёсць свае традыцыі, у нас ёсць нашы нацыянальныя адзнакі. Навошта нам даяднацца, далучацца да кагосьці? Я зноў жа ж такі кажу, любая паважаючая сябе краіна, давайте возьмем прыклад Еўразвязку. На якіх умовах яны аб'ядноўваліся? Для нас гэта бліжэй, таму што на такіх умовах аб'ядноўваліся ВКЛ і Рэч Паспалітая. Гэта развітыя эканомікі. Гэта краіны, у якіх існуюць і прыватныя правы, і агульныя правы. І яны можуць адзін аднаму нешта прапанаваць, каб палепшыць якасць жыцця людзей. Ну, Оленочка, ну це ж не порівняти. Цивілізація і Мордор. Так. І вось з гэтага мы заўсёды праводзім прыклад. Да чаго вы хацеце прыяднацца? Ну, прабачце, гэта загніваючая эканоміка, у якой нічога няма. Яны можуць толькі красці, убіваць, і ўсё. То бок нашыя дзеці патрэбны для таго, каб спачатку на іх зарабіць, а потым яны трапяць, ну, не дай Божа, у маім выпадку, ва Ўкраіну, альбо ў Сірыю, альбо ў Лівію. Ну, я не мару про тое, каб мои дзеці на вайну пайшлі. Ну, насправді, я выхожу супраць гэтага. Я крычу гучна, я не хачу прыядноўвацца да краіны агрэсара, мне гэта не падабаецца. Таму што яны знішчаць тут усё, яны забяруць тут усё, і яны, самае галоўнае, забяруць нашых дзяцей, таму што імперыя, ёй пастаянна трэба расці. Гэта, мабыць, гучыць вельмі банальна, але калі вы паглядзіце гісторыю гэтай краіны, вы адразу зразумееце, пра што я кажу. Таму усе зімовыя акцыі я была на плошчы. Усе зімовыя акцыі я падыходзіла да беларусаў і казала, што яны вельмі прыгожыя, не згубіце гэта, не страце гэта. Гэта наша краіна, гэта наша зямля, і мы тут будзем панаваць. І толькі за намі права абіраць, якой якасці жыццё мы будзем пражываць тут. І гэта уся тэма, яна вельмі ў хуткім часе перайшла ў тэму ўжо палітычнай плашчыні наконт выбараў, якія павінны адбыцца ў Беларусі. Выбары 2020 для нас яны фінальныя для беларусаў. І гэта будзе азначаць для нас, альбо мы адстаялі сваё права абіраць, альбо мы страцілі ўсё. Таму што наступнага разу у нас ужо, на жаль, не будзе. Таму што пры ўладзе дыктатар, пры ўладзе кіраўнік, якой, ну, на мой прыватны погляд, я не магу казаць за ўсю Беларусь. Але я мяркую, ён хворы ўжо на галаву. Ён перайграў у гэтую ўладу, ён баіцца. Я разумею, што за яго плячыма столькі спраў, за якія яму трэба будзе адпавядаць, што гэты жах, што прыйдзе, ён яго трымае і за ногі, і за рукі каля гэтага трону. Ён не можа адысці, ён скованы. Тому що, Оленочка, а він дійсно хоче привести до влади там чи когось з синів, там, чи якогось наступника? Ну, глядзіце, калі падчас гэтай выбарчай кампаніі мы адпрацавалі парламенцкія выбары, гэта была вялікая колькасць апазіцыянераў, якія павінны былі трапіць у парламент, але ў астатні дзень гэта было 6 красавіка на плошчы мы спалілі ўсе свае пасведчанні. Гэта быў дэмарш з нашага боку, што мы ў гэты цырк не гуляем. То бок мы можам паўдзельнічаць, мы скарысталіся вось гэтым вакенцам магчымасцей, каб сустрэцца з людзьмі афіцыяльна, легальна, без
аўтазакаў, без амапу, ну, з ціхарамі, звычайна, яны нас, гэта наша такая дзяржаўная ахарона, яны заўсёды нас на камеры здымаюць, то бок, ну. Але, на жаль, потым флешкі згубляюць, калі нешта такое яны здымаюць, у іх чамусьці знікаюць флешкі. Ну, мне гэта невядома гісторыя, чаму гэта так. І мы адпрацавалі парламенцкую кампанію, і мы выйшлі ўжо ў выбары, абраўшы стратэгію вялікай колькасці кандыдатаў. Чаму? Таму што нам трэба было ахапіць вялікую колькасць пляцовак. Мы спадзяваліся, што у нас была жалезная група, і я была адным з актывістаў, які пакідаў подпіс. То бок гэта такая умоўна непрабівная група людзей. Ну, позвоните мне, даведайцеся, ці выставляла я кандыдатуру Мікалая Статкевіча на выбары. Канешне, я скажу, што выставляла. І такіх, як я, была вялікая колькасць, амаль 600 чалавек. Я перепрошую. Друзі, розповсюджуйте це відео, розповідайте про громадянське суспільство Білорусі, тому що привернення уваги навіть от зараз, коли ми розповідаємо про особистість оцієї тендітної дівчини, ми, можливо, захищаємо її від того, що пані Олена, щоб вона не стала черговим політв'язнем. Саме увага суспільства, увага розповсюдження цієї інформації, можливо, допомагає оцій тендітній дівчинці не стати черговим політв'язнем. От чому, яка важлива тут, дуже важливий момент. І ще важливий момент – це привернення уваги і громадянського суспільства України, і громадянського суспільства, і якісь СМІ, щоб підіймали частіше питання політв'язнів Білорусі. Тих людей, до речі, пан Дмитро Сірий Кіт, він же ж був, я його трішечки знаю по інтернет-спілкуванню. У нас були, він був у україно-білоруських посиденьках. Так. І дуже важливо, що щоб в нас яка мета, що приїздить якийсь діяч з Білорусі у Україну чи в Європу, а йому задають питання про політв'язнів, йому в очі колять, що ви з країни, в якої є політв'язні, щоб не було тільки заробляння грошей, щоб був якийсь стержень моральності, що аморально, щоб було привернення уваги, щоб постійно ця тема була, що коли йдуть економічні зв'язки, політичні зв'язки, а у вас в Європі, от в європейській країні, бо Білорусь – це Європа просто от не тому, не просто по визначенню це європейська країна з корінням європейським. І тут є політв'язні. Тому от ще раз, чому ми зараз робимо це відео, чому зараз от ми спілкуємося, щоб постійно приїздить чиновник, представник держави Білорусь в Україну, а йому питання кореспондентам, представникам ЗМІ, щоб постійно, особливо і від нас, і з Європи, з Кремля ніколи таких питань не буде. Я щось не можу собі уявити, щоб це було від Кремля. Бо вони самі такі. Я ж не знаю, хто тут кого копіює. Чи кремлівський фюрер копіює щось тут, чи навпаки, це вже таке. Але щоб європейські партнери постійно нагадували про це. Не тільки про Бабарико і Цепкало, а і про дійсно привертали увагу до політв'язнів. Я перепрошую. Так,
Я звертала увагу, што пачала працаваць стратэгія Мікалая Статкевіча. Як дакладна, як з'явіліся вось гэтыя умоўныя кандыдаты ў прэзідэнт. Ад нашай партыі, ад нашай кампаніі ішла каманда ў 30 чалавек з падтрымкай ў 600 чалавек. Мы былі ўпэўнены, што нас не прапусцяць. Тому что мы самая умоўна, самая радыкальная тут, не гледзячы на тое, што мы дэмакратычная партыя, мы самая радыкальная партыя, тому што мы ціснем именно на заканадаўства і патрабуем, каб яно працавала ў Беларусі. Гэта галоўнае для нас, тому што першае права гэта права на жыццё. Жыццё ў маім паняцці гэта усе рэчы, якія тычацца якасці майго перабывання на гэтай зямлі. Калі дзяржава не можа мне забяспечыць мае базавыя правы, ну, тут няма пра што казаць. Значыць, мы будзем ціснуць праз гэта. І калі мы ішлі ўжо ў прэзідэнцкую кампанію, наша умоўная, вы ведаеце, Ліда ёсць такая у нас, якая лічыць, нешта там лічыць, мы былі першыя. Па-першае, яна вельмі была абурана тым, што ой, 55 чалавек хочуць быць прэзідэнтам Беларусі. Як так? Заўсёды было 1,5, а тут аж 55. Дзе яны з'явіліся? Адкуль? Мы працавалі над гэтым пытаннем і паралельна з камандай Мікалая Статкевіча, у якой я маю павагу прысутнічаць, з'явілася каманда з прапановай адзінага кандыдата ад апазіцыі. Туды ўходзіў Паша Севярынец, там была Ольга Кавалькова і іншыя людзі. Яны хацелі зрабіць праймерыс, праехацца па Беларусі. Гэта добрая справа. Я падкрэсліваю, мабыць, нехта глядзеў стрымы, я крытыкавала гэтую стратэгію, тому што яна не працуе. Як не спрацавала, і мы ведалі, што яна не спрацуе стратэгія Мікалая Статкевіча. Але нам гэты бруд трэба было падняць наверх, каб вы пабачылі, як гэта насправдзе працуе. Мы рызыкавалі з сабой заради таго, каб вы адчынілі вочы, я зараз скажу беларусам. І проста яскравы прыклад на нашых скурах, што называецца, каб вы пабачылі, як гэта працуе. І яно спрацавала ў наш бок. Дзейсна, ўлада крок за крокам робіць памылкі. Яны спатыкаюцца аб тыя прапановы, якія мы ім кідаем. І гэта цудоўна, значыцца, тое, што мы робім правільна. Мы паказалі, як працуе ЦВК. Цэнтральная выбарчая камісія, яна ўвогуле не працуе. Гэта былі прамыя эфіры, калі дакладна паказвалі, што адзін за адным кандыдаты прыбіраюцца. Сергея Ціхановскага, які праводзіў умоўныя праймерысы увесь год, чалавек ездзіў, тыя, хто зараз яго асуджаюць за яго дзеяльнасць, кажуць, што ён там нешта не дапрацаваў. Бярыце мікрафон у рукі, сядайце за руль у любы аўтамабіль і едзьце па Беларусі, паразмаўляйце з людзьмі. Людзі яго пачулі, людзі пабачылі, што ён да іх звяртаецца з прапановай, распавядзіце, што ў вас у жыцці адбываецца, таму што 26 год фактычна людзі з зачыненымі ртамі сядзяць. Окей? Ён быў зачынены ў той момант, калі трэба было падаваць дадзеную ЦВК. Ён з турмы, з-за кратаў, з Акрэсціна накіраваў, не на Акрэсціна сидзеў, прабачце, я на Гомелі на той момант, калі я не памыляюся, адбываў тэрмін. Ён накіраваў у ЦВК паведамленне, што ён балатуецца ў прэзідэнты. І ЦВК гэтае паведамленне атрымала, але яму адмовілі. І ў той жа час ЦВК замовіла, што яны не атрымвалі ад паведамлення ад Сергея Ціхановскага. Калі ён выйшаў за кратам, ён дакументы паказаў, што людзі добрыя, яны ж атрымалі. Чаму мяне не зарэгістравалі? Але яго жонцы трэба паставіць помнік. Так умоўна кажу. Таму што яна за пару гадзін, гэта прыватна на нашы вочы былі, таму што мы часціну нашай каманды, яна вельмі хутка фармавала новую каманду. Трэба было сабраць мінімум 100 чалавек, якія так скажуць, мы выдвигаем яе кандыдатуру, мы ведаем гэтага кандыдата, і яна таксама звярталася да нашай каманды, каб мы часціну людзей далі ім. І таму, хто больш-менш у тэме, каардынатары Светы Ціхановскай таксама ёсць каардынатары народнай грамады. Як яны туды трапілі?
Таму што мы ёй давалі вось тых стабільных людзей, якія скажуць так, мы ведаем Свету Ціхановскую і мы будзем за яе галасаваць. Мы ставім подпіс за яе і будзем збіраць за яе каманду подпісы. Таму у гэтым сэнсе тандем Статкевіч-Ціхановскі ён спрацаваў. Падчапіла яго жонка Сергея Ціхановскага, Света. Тое, што зараз ёй адбываецца, ну, я мяркую, што ў мяне жыццё як на Канарах на фоне таго, што зараз у яе. Таму у гэтым сэнсе я хацела б скарыстацца гэтай пляцоўкай і сказаць: Светлана, як жанчына, я стаўлюся да вас з вялікай павагай, хто б якой бруд не спрабаваў на вас ліць. Прыйдзе час, калі ўсе пра ўсё даведаюцца, я ўпэўнена аб гэтым. І зараз часціну гэтай інфармацыі я распавядаю, каб людзі больш-менш арыентаваліся ў тым, што адбываецца ў Беларусі. І вона ж мама, і в неї діти, до речі. Так, я її вельмі розумію. І тое, што яна прыняла вось такое складанае рашэнне, мне як маці, разумееце, калі ёй пагражаюць, і ёй трэба абіраць паміж дзецьмі і мужам, які зараз за кратамі, яна разумее, што калі яна не пойдзе далей, яна страціць яго, але збережы дзяцей. Альбо яна прыпыняецца і ўсё на гэтым. Ну, гэта вельмі складанае рашэнне. Яна прыняла рашэнне, якое яна прыняла. Яна пайшла далей. Яна сказала, яна будзе бароцца за волю. Яна пайшла не за хлеб. Украінцы мяне зразумеюць. Света Ціхановская, яна абрала волю. Рызыкуючы ўсім. І нават зараз. Таму моя шчырая павага да яе. І мы пабачылі наступную карцінку. Марына Адамович, таксама гэта дружына Мікалая Статкевіча, і яна балатавалася ў прэзідэнты, яна таксама падхапіла жалезную групу, мы называліся жалезная група, там трошкі больш за 100 чалавек, мы падавалі дакументы за 2 гадзіны, за гадзіну, як закрывала ЦВК афіцыйна, вось гэтыя дакументы забараняла больш прымаць. Ну, Марына Адамович, гэта раўно параўнанне з Мікалаем Статкевічем, звычайно, мы так само А ви її разумелі, особисто що... знаєте, пані Олена, ви ж її Конечно. особисто знаєте. Я заўсёды кажу, я не раўняю паміж сабой іх, але ў Беларусі ёсць свая пані Марына, вы мяне зразумееце. Я розумію. Я вельмі ганаруся, таму што яна таксама вельмі натхняе, яна вельмі духам моцны чалавек, яна не здаецца. Тое, што яна ўжо прайшла. Разумееце, гэта людзі, якія вольна могуць дзесьці знаходзіцца, і ўжо палітыка, як некаторыя палітыкі, не буду імёны называць, яны сядзяць спакойна за мяжой і толькі абмяркоўваць падзеі, і як трэба працаваць у Беларусі. Не, яна тут з намі. І, ведаеце, вось гэтае пытанне, ну чаму вось так? І яна адпавядае заўсёды, я не магу гэта пакінуць. Я таксама разумею, я не магу гэта ўсё пакінуць. Гэта моя радзіма, гэта моя краіна. Я тут вырасла, тут кожны куточак мой родны, я з задавальненнем гляжу на гэтае сонейка, тут нават арамат у дрэў іншы, не такой, як ва ўкраіне. Таму гэта моя краіна. Чаму я павінна бегчы адсюль? Я не хачу. Таму Марына Адамович яе звінавацілі ў тым, што яна нібыта забыла пашпартныя дадзеныя даць жалезнай групы, хаця яна рыхтавала 30 спісаў кандыдатаў пратэсту, ну што зразумела, чалавек на гэтым ужо просто так руку набіў. Што яны, карацей кажучы, яны нават не сталі нешта прыдумваць, яны просто сказалі: «Оль, пані Марына, вы забылі дадаць пашпартныя дадзеныя вашых падпісчыкаў, ну, тых, хто падпісаўся за вас». Яна кажа: «Як? Ну, паглядзіце ў файл». У іх не было тэхнічнай магчымасці паглядзець у файл, і пані Марына не змагла даказаць, што яна ўсё правільна падала. Ні, ну, друзі, ми ж розуміємо, про що ми кажемо. Смешна. Прычым ўсё гэта транслявалася ў прамым эфіры, разумееце, абсурд, але гэта трэба было паказваць. Свету Ціхановскую яе зарэгістравалі. Гэта была наша, няхай маленькая, але пабеда, гэта была перамога. Таксама ад народнай грамады, там мы зрабілі ракіроўку, просто не зразумела Ярмошына, што ідзе няпомнішчых ад народнай грамады, што гэта таксама каманда Мікалая Статкевіча. Мы змянілі кіраўніка, і мы трошкі там іншую каманду прапанавалі, і, ну, ведаеце, няпомнішчых, невядомая фамілія, хто, што і як, але з дапамогай мы правялі пікет у яго падтрымку на Камароўцы. Камароўскі рынак — гэта такая лакацыя ў Беларусі,
хто не ведае, гэта цэнтр Менску, дзе прыходзяць людзі, гэта базар велічэзны, вельмі вядомы, ну, на мой погляд, самы вядомы ў Менску. Там вельмі зручная для нас пляцоўка, яна адчыненая, вялікая колькасць людзей праходзіць, побач метро, побач вельмі багата грамадзянскага транспарту, то бок людзі бачаць, што адбываецца на плошчы. Таму мы абралі для сябе Камароўку. Тут я б хацела сказаць, што Камароўка для нас гэта вельмі складаная лакацыя, таму што ўлада цісне на тое, што мы павінны праводзіць свае мірныя сходы дзесьці за мяжой Менску. То бок яны нібыта нам дазваляюць збірацца, але калі ласка за мяжой Менску. Но мы заўсёды ім кажам, што не, так мы не гуляем, у нас ёсць паўнацэннае права наше сустракацца ў цэнтры Менску, чаму не? І мы выкарыстоўваем Камароўку, мы выкарыстоўваем плошчу Каліновскага, дакладна тут быў смех, таму што ў снежні месяцы Мікалай Статкевіч атрымаў пратакол з штрафам за тое, што ён заклікаў людзей далучыцца да нейкага умоўнага мітынга на плошчы Каліновскага. Ну, хто ведае Менск, плошча Каліновскага, гэта называе так, ну, апазіцыйны блок, таму што, ну, вельмі ганебна прыбралі плошчу Каліновскага назву і назвалі яе Кастрычніцкая. То бок, ну, і назва такая жудасная, таму мы не выкарыстоўваем Кастрычніцкая, вось у нас сходы на плошчы Каліновскага. Кастусь Каліновскі – гэта герой Беларусі, мы яго вельмі паважаем, мы прыватна кожны з беларусаў ведае яго гісторыю, таму, ну, нам прыемна сустракацца на плошчы Кастуся Каліновскага, і вось за гэта роўна атрымаў штраф Мікалай Статкевіч за плошчу, якой не існуе ў Менску. То бок, ну, таксама такая смешная сітуацыя была. І што далей? Мы пайшлі далей у пікеты, якія чамусьці ўлада палічыла называць мітынгамі, таму што дзе больш за 3 людзей збіраецца, гэта ўжо мітынг пад заканадаўства, хаця Канстытуцыя на гэты конт кажа, што мы маем права на мірныя сходы. То бок тут дысананс, нелегітымны абсалютны кіраўнік дзяржавы піша законы пад сябе і трактуе іх таксама, як яму зручна. То бок у нас блогер можа быць палітычным, палітыкам, як Шэры Кот, напрыклад, таму што яго таксама крымінальную справу даюць палітычнага характару. Ну, реально, ми ж розуміємо, що не маєш складу злочину. Так. Ну, який це злочин? Мати свою позицію. До речі, канал Сірого Кота. Я ж бачив, як він зростав останнім часом. Ён вельмі вырас, і я вырасла, разумееце, калі ты вось, ну, пачынаеш у гэтым усём плёскацца, ну, вялікую колькасць рэчаў ты пачынаеш разумець, ты размаўляеш з вельмі разумнымі людзьмі. Я вельмі ганаруся беларускай апазіцыяй. Вельмі. Тут я бы, зноў жа ж такі падкрэсліла, беларуская апазіцыя, гэта кожны грамадзянін Беларусі, якой марыць пра прыгожую Беларусь, пра разумную Беларусь, адукаваную Беларусь. Гэта нармальная справа, калі... Зверніть увагу на канал Хелен Мінська. Буде посилання в закріпленому коментарі. Пані Хелен зробить, Оленочка зробить, і я закріплю це посилання. Ну, трошки, мабуть, реклами дам. Сябры, я собрала українську і білоруську музику. Ви білоруську музику вельмі, ну, древно чулі, не древно чулі, мало чулі. Я її зараз збираю для вас у своєму плейлисті. Тому, коли ласка, не поленіться, зверніться до плейлиста. Там є пригожейшая белорусская музыка, про якую вы 100% не ведали. И сегодня я додала туды песню «Воины ранку Белого легіону». Тому можете звернуться до моей стороночки, там все для вас збираю. Додам у хуткім часі ще музику, яе багата, тому будем працаваць у гэтым напрамку, показваць, якая Беларусь прыгожая, тому что, ну, мой прыватны погляд, чамусьці про гэта пачалі не толькі іншыя краіны забываць, але мы самі. Таму вельмі зараз для нас і для мяне прыватна важліва, каб вось гэтая нацыянальная адзнака беларуская, яна павярталася. Таму мы спяваем на пікетах беларускія песні. Таму пікеты праходзяць пад БЧБ сцягамі. БЧБ сцяг, бел-чырвона-белы мы яго называем, скарочана БЧБ. Вялікая колькасць зараз БЧБ, я смеюся, партызаны дасталі з шафы, нават за мяжой, што мне прыемна. То бок вы бачыце, што ніякіх
тут я б яшчэ звярнула ўвагу. Я вялікую колькасць часу праважу на плошчах. Я звяртаюсь да людзей, я як ліпучка да іх прыстаю, і няхай яны са мной размаўляюць. І я бегаю таксама за людзьмі з украінскімі сцягамі. Мне вось вельмі цікава, я калі бачу украінскі сцяг, абавязкова, дзе б я не знаходзілася, я лячу, тому што мне цікава прыватна даведацца, вось, чаму чалавек выйшаў не з БЧБ, а з блакітна-жоўтым. Я як украінскага паходжання, звычайна да сваіх заўсёды чапляюся, гэта нармальная для мяне справа. Хто па маіх стрымах бачыў, мае гледачы, яны ведаюць, што калі Алена бачыць свой родны сцяг, усё, у мяне просто дах ад'язджае, і я лячу за ім. І усе пікеты, яны прахадзілі пад БЧБ сцягам. Я просто настолькі шчаслівая была ў гэтым сэнсе, усе ланцугі. Зараз людзі нейкія налепкі, нейкія шыльдачкі, нейкія, я не ведаю, маленькія рэчы з нацыянальнай сімволікай, цішоткі, абсалютна прыгожыя беларускія цішоткі, пагоня. Тую колькасць мы сумуем за ёй. Вось зараз шчыра кажу, плакаць хочацца, таму што мы так страцілі бязглузда гэта ўсё ў 90-е. Гэты саромны рэферэндум, брахлівы абсалютна, як і ўсё рэшта, тое, што тут адбываецца. Калі вы пабачыце гэтыя дзяржаўныя СМІ, вы вось проста чуеце гэтую брахню, і вам так, не па сабе становіцца. Украінцы гэта прайшлі, яны зразумеюць. Іншыя краіны, яны глядзяць, і проста не разумеюць такі дысананс. Вось вам цэнтральнае тэлебачанне, і вось вам праўда на вуліцы. Сёння затрымана 15 чалавек. За што? Людзі каталіся на веласіпедах. Вось яны ўзялі гэтыя байкі і паехалі. 15 чалавек затрыманых. Што вы робіце? Нема слоў. Друзі, до речі, от дивіться, задля нас ворожим виявився тільки Аквафреш. Символіка національна Грузії, Казахстану, Білорусі, любої країни СНДшної – це наші друзі. Задля нас є ворожим тільки оцей Аквафреш, оцей бесік, біло-синьо-червоний. А так взагалі Вірменія, як ми сприймали, коли по Харкову їздили, були події в Вірменії, вірменські події. Ми приязно сприймали нормальні харків'яни, коли по Харкову їздила автівка, чи автівки їздили з символікою Вірменії. Чи символіка, грузинська символіка, до речі, теж біло-червоно-біла. Як вона сприймається, особливо в порівнянні, тут ніякого порівняння немає з цим імперським Аквафрешем? У нас Аквафреша тут нема. Я провела на площах останній год, просто не сыходзячы амаль адтуль, то бок я пастаянна ў полі зору, я ў цэнтры, ў эпіцэнтры падзей, і тут я 100% могу вам, сябры, сказаць, што тут трыкалораў няма, аніводнага. Адзін раз я бачыла трыкалор, ён стаяў чалавек, умоўны чалавек, я ў коскі бяру яго, я да яго дачапілася, і вось, тут таксама вельмі цікавая гісторыя. Сергей Ціхановскі ў той час, фактычна ён уратаваў мяне ад амапаўцаў, таму што ён мяне адцягнуў ад правакатара. Правакатар стаяў у цэнтры Менску на нашай плошчы Каліноўскага з плакатам інтэграцыі з Расіяй быць. Звычайна, я прайсці міма такіх падзей я не магу. Мне трэба яму выпісаць, няхай не 200, але 300, 100%. І, звычайна, я да яго пачала чапляцца, я спытала ў яго меркаванне, навошта ён кідае нас у нейкія войны, ён што не разумее, што нас просто будуць
накіроўваць у Донбас, што крымскага сцэнарыю мы не хацім, то бок, ну, мы ведаем, да чаго нас вядуць і навошта гэта робіцца. Нас не да лепшага жыцця гатуюць. І ў той момант, калі я ўжо пачала проста яго тапіць, да мяне падышоў Сергей Ціхановскі, і ведаеце, ён як сапраўдны чалавек, сапраўдны мужик. Ён мяне так трошкі адвёў у бок і сказаў: ты сваю працу зрабіла, а цяпер буду я. І як ён даў яму, прабачце, люлей, па поўнай праграме. Потым ён асцярожненька так узяў мяне пад ручку, вывеў з вось гэтага месца падзей, і такім чынам, ну, на мой погляд, калі я пераглядала ўжо відэа, таму што на мяне ўжо так ціхары канкрэтна глядзелі, я так зразумела, што ён мяне проста вывеў з-пад вось гэтай неасцярожнай гісторыі. І ўжо потым мы з ім, калі размаўлялі, я не магу сказаць, што я прыватна яго вельмі добра, але час ад часу мы сустракаліся і асабліва так абмяркоўвалі падзеі, якія адбываюцца. І ён мне сказаў, што ты вельмі рызыкавала, так не трэба рабіць. Я кажу, і, ну, насправді, калі я бачу правакатара, не чекайте, що я вам буду... Це ж була ваша природна поведінка, Оленочко. Так, ну, так. Так. Тому провокатори, лепш мне на очі не попадайтеся. Не попадайтеся. І коли повертаємося уже до ось гэтай президентської кампанії, Няма триколору, але провокатори з того боку ёсць. Тут Пірс Снайдерс, я вже розповідала, він зробив відео. Пан Олекса, канал Пірс Снайдерс, харків'янин, до речі. Так. Ён зробив, і ми зараз збираємо, насправді, інформацію. У нас є такі люди, які стоять каля метро і газети роздають проросійські, то бок як ми будемо цудоўна жити. Коли будемо за кут ходити, ну, то бок усе таке. І, до речі, їх же ж не затримують, Оленочко, їх же ж не затримують, наскільки я розумію. Ні. Я щось не бачив, щоб були політв'язні, які б агітували б за з'єднання, за оцей, за союз з Мордором. Щось я не знаю таких фактів. Ну, мабуть, Бабарыка толькі, тому що ён быў весь гэты час, 20 год, ён быў у кішэні Пуціна. І, разумеется, тут, ну, мне здаецца, ён зараз такая разменная монета. Тому я до Бабарыкі, шчыра кажучы, дрэнна стаўлюся, тому што мне не падабаецца. Ні ён, ні яго праграма, якой не існуе, ні тое, што ён робіць. Гэта не шчыра. Гэта такая фальшыўка, якую я бачыла падчас выбараў ва Ўкраіне, калі Яныка усімі мажлівымі спосабамі праз прапаганду, праз грошы, праз навіны. Разумееце, гэта з кожнага проста уцюга яно ішло, і я не разумела, ну, украінцы, у вас ёсць выбар, а тут Янек зноў пры ўладзе, другі раз усё ж такі ён там праціснуўся, і мы бачылі вынік яго працы, таму, канешне, я стаўлюся да яго, ну, прыкладна таксама, таму што я бачу Алекса Пірс Снайдерс, ён, я не могу сказаць, што ён вучыць мяне, але ён паказвае прыклады метадычак вось гэтых, якія былі ва Ўкраіне, і як ён можа стыкануць іх зараз з беларускімі. І мяне ў самой ўжо гульня, калі ў Беларусі адбываецца нейкая падзея, я іду ва Ўкраіну і шукаю там такую ж самую падзею. То бок я гляджу, што вынікам было. Друзі, це ж ГБшна калька. ГБшна калька, вони ж програма ж, вони ж роблять саме так, як вони звикли робити. Я перепрошую. Так, гэта вось да тэмы, мы астанні раз з вами сміяліся, што я змагар. Ёсць, я не ведаю, якое выданне, я просто, ну, вачыма побачила навіну, посмеялася про сябе і подумала, што метадычка працуе, калі написали, што беларускія змагары это тое ж самае, што украінскія бандераўцы, разумееце? Таму і яшчэ гэта быў у мяне выбух мозгу, таму што написали, што Кастусь Каліноўскі гэта украінскі, гэта беларускі бандеравец. Ну, прабачце, калі трошки арыентавацца па часе, ну, 1863, ну, у мяне дысананс часовы такі, я шчыра кажу. І тут, павяртаючись ужо да тых падзей, якія зараз мы бачым,
глядите, мы проводили пикеты. Что такое пикет и что такое мітинг, я не буду зараз вам поясняць, чым яны адрозніваюцца. Чаму? Тому што ў Беларусі насправді і тая падзея дазваляецца Канстытуцыяй. Якія правапарушэнні можна зрабіць падчас праведзення альбо пікету, альбо мітынгу, мне як юрысту, насправді, невядомы, шчыра кажучы. Я была на вялікай колькасці судовых спраў. Я была таксама сведкам падзей. Тое, што судоў у Беларусі не існуе, я даведалася, калі я паклала свой дыплом юрыста на полку і сказала, што все, я вось у гэтым злочыне прымаць удзел не буду. Я як юрыст не магу зарабляць, таму што мне рэлігія не дазваляе брахаць на Канстытуцыі. Гэта шчыра кажучы. Ва ўсіх судовых справах абсалютная брахня. Мы іх пішам. І я прашу тых, хто ходзіў у суды. Не забаронена здымаць толькі па хадатайству. Хаця я, зноў ж такі, як юрыст, я не разумею, чаму ў адчыненай справе нельга здымаць відэа, але можна пісаць аўдыа. То бок вы баіцеся суддзі вочы свае на камеру паказаць саромныя, альбо што? Дрыжачы голас, ён усё роўна нават на аўдыафайлах чуваць. І кожная справа, у якой я прымаю ўдзел, альбо людзі скідваюць файлы, там брахня на брахне сидіть і брахня поганяє. Оленочка, нема ж незалежності судової гілки. Про що ми кажемо? Я розумію. Я кажу про те, що люди, які знаходяться на Акрестіна, на Володарського, вони знаходяться у нелюдських умовах. Тортури. Просто, нечоловічих. Так. Хлорка, яку яны дыхаюць пастаянна, тому що там подлогу моють, речі їх моють. Заўшывленыя камеры. Вы можете собі уявіць Вероніку Мішченко, яка вийшла після 30 дзён адсідкі без душа, у прыгожай, у маладой жанчыны была не скура, а корка крывавая. Гэта як трэба ненавідзець свой народ, чтобы даводзіць людзей да вось такога стану. Оля Миколайчик на 30-е сотні атрымала расчоску ў руки, каб прыбраць, нейкую зачыску зрабіць. Тож. Гэта які розум трэба мець? Я просто, я звяртаюся, ведаю, што яны мяне глядзяць. Навошта вы на гэтае дно сідаеце? Яно хлюпае. Вы ж ведаеце ўсё. Каб мы вас зразумелі за 3 копейкі, я вас не зразумею за 3 копейкі. Здзеквацца над людзьмі, гэта трэба быць хворым чалавекам. І зараз тое, што адбывае тэрмін Мікалай Статкевіч. І зараз тое, што адбывае тэрмін Сергей Спарыш. Дарэчы, праз паўгадзінкі у майго сябра, яму будзе 34 гады, і, Сергей, я абавязкова пакажу тебе гэта відэа. Я плачу другія сотні, таму што, заспакоіцца, мне вельмі складана прыняць гэтую інфармацыю, што і ты таксама патрапіў пад гэты каток. Убывай з Лукашэнкай, гэта ідэя Сергея Спарыша. Калі вы не бачылі, я абавязкова вам скіну, гэта рабілі цішоткі з імі, значкі рабілі, яно зараз гуляе па ўсім свеце. Гэта клёвая ідэя была, і мы яе у жыццё пусцілі, я вельмі рада, што ёю карыстуецца вялікая колькасць. І, дарэчы, маскалі, як заўсёды, выкрылі нашу ідэю і зрабілі тое ж самае з хуйлом. Гэта беларуская ідэя «Убывай». І калі вы нешта крадзеце, хаця б напішыце, што вы робіце горш за нас. Таму што, калі мы бачым вось такі сорам, прыватна мне за сваю працу хочацца проста арыгінал паставіць і сказаць, хаця б здублюйце арыгінал, ёк макарёк. Але скралі, слухайце, і зрабілі, на мой погляд, лайно зрабілі, гэта такое. Мы зараз не пра маскалёў. І зараз вы бачыце прыватна вялікую колькасць спраў. Гэта ўся каманда Сергея Ціхановскага. Фурманова просто паднялі на стуле, ён збіраў подпіс. Змітров Фурманов, ён збіраў подпісы ў палаткі, падчас, калі Сергей Ціхановскі знаходзіўся дзесьці на плошчы, то бок паміж імі
ну, величезний був шлях, тобто там треба дійсно було до його істи. А Фурманова просто підняли, просто посадили у бус, просто вивезли і просто зараз шиють кримінальну справу. Чоловік збирав підписи. І він був координатором Сергея Тихановского. Как бы Света не могла подать подписи, але яна подала, яна гэта зрабіла, зноў жа ж такі ад мяне лайк, і ад вялікай колькасці беларусаў велічэзны лайк, яны паперасаджалі амаль усіх координатараў. Нехта атрымаў, вось як каманда Сергея, там 9 чалавек зараз у яго крымінальныя справы, а астатнія сотні атрымалі. То бок чамусьці палічылі, што калі яны здымаюць координатараў, справа ў тым, што подпісы, якія сабралі людзі, могуць падаваць выключна раённыя координатары альбо сам кандыдат. Света Тихановская, узяўшы ўсе гэтыя паперы, паляцела па Беларусі завозіць гэтыя подпісы. І яна завезла не 100 тысяч, а 110 тысяч. 36 тысяч подпісаў у яе выкрала злачынная ўлада, таму што калі выкрадалі яе координатараў, разам з координатарамі выкрадалі подпісы, якія яны паспелі сабраць. 36 тысяч подпісаў Светы Тихановскай пайшлі невядома куды. І мы іх, на жаль, не ведаем, дзе яны зараз знаходзяцца. Вось так праходзіць беларуская кампанія. Тое, што Бабарыку пасадзілі, ён зараз не на Валадарскага, як усе, і яму шыюць іншыя крымінальныя справы, але зноў жа ж такі гэта разборкі паміж Крамлём і лукашысцкай уладай. Таму я б тут, на мой погляд, мы ведаем, за што ён сядзіць, і ён ведае, за што ён сядзіць. Разумееце, то бок, адзінае, што мне вельмі непрыемна, што чалавек увесь гэты час, ён так, у культурных кругах ён вядомы як там чалавек, які аднавіў беларускую нацыянальную культурную, такое культурнае жыццё. Халера, калі пакуль у мяне вісяць таблічкі расійскай мовы па вуліцах, ніхто нічога не зрабіў. Вось калі я пабачу беларускія таблічкі з беларускай лацініцай, з перакладам на ангельскую мову, вось тады вы мне можете сказаць, што аднавілі беларускую культуру. То, што там нейкія карціны прывезлі, но дакладна я не ведаю, каму яны належаць. То, што яны вісяць у Беларусі, яшчэ не азначае, што яны належаць беларусам. А вось грошы, якія адмываліся праз расійскі банк, гэта іншая справа. Але гэта не мая справа, абмяркоўваць я яе не лічу, таму што доказаў у мяне няма, што там адмываліся нейкія, што гэта прачка была расійская і кішэня Пуціна. Але меркаванні такія ёсць, таму у гэтым сэнсе тое, што з Бабарыкай, гэта справа Бабарыкі. Канешне, як палітвязня, мне яго жалко. Ён сядзіць на амерыканкі, я ведаю, што умовы там далёка не цукровыя. Нехта там казаў, што ой, ён пры тэлевізары, у яго там усё ёсць. Сябры, людзі, якія выйшлі з амерыканкі, я іх ведаю. Гэта нашыя людзі, якія у 2010 спрабавалі дапамагчы Беларусі. Яны былі там. І целікаў там няма. І людзей там, на жаль, таксама няма. Таму я б тут, не была аптымістычна ў гэтым сэнсе. Цапкала, таксама я не бачу сэнсу яго абмяркоўваць, таму што ён прарасійскі абсалютна. Ён заклікаў, а-ля хуйло прыйдзі, дапамажыце. Таму ў гэтым сэнсе гэта не герой майго раману, абсалютна. Света Тихановская, я лічу, што зараз тыя кандыдаты умоўныя, якія засталіся, гэта не кандыдаты. Сапраўдныя кандыдаты, яны зараз за кратамі. Я нагадваю, гэта Мікалай Статкевіч, Паша Севярынец, які вымушан быў скрыцца, як Оля Нікалайчык сказала, таму што ён, калі пачуў, што катуюць жанчыну, ён не вены парэзаў, а ён мышцу аб плітку прайшоўся рукой. Такім чынам ён салідарнасць сваю з Вольгай выславіў. А Оля, калі даведалася, што Паша скрыўся, яна зразумела, што ўсё. Адбываецца зовсім дрэнныя рэчы. Вось ён сядзіць. На астатнім судзе было вельмі больна глядзець, таму што жонка папрасіла секрэтутку, я лічу.
дайце паглядзець на мужа, дайце з ім прывітацца, і гэта, запікаце мяне лярва проста выдрала правады. І яна не дала ёй гэтага зрабіць. Паша Северынец сядзіць, на сёння там 34-35 сотні. У яго маладая жонка, у яго маленькі дзіцёнак. А ёй нават у вочы свайму мужу не далі паглядзець, палічылі, што для яго гэта будзе занадта. Як можна быць такім чалавекам нізкім, подлым, скоцкім, я не ведаю. Мне як чалавеку вельмі такому запраўду, гэта незразумела. Вось так ставяцца да палітвязняў. Суддзі таксама, продажныя абсалютна. Адвакаты. Мне вельмі часта задаюць пытанне, чаму я не іду абараняць палітвязняў. Я гэта раблю інфармацыйна, але мой дыплом, чаму я паклала яго, для того, каб я могла абараняць людзей, мне трэба быць аднім з Щоб були можливості удзельнікаў для калегіі цього. адвокатаў. У вас же ж немає можливості Так. реально. Так, калегія адвакатаў. Каб вы разумелі, калегія адвакатаў гэта фільтр, які ты альбо праходзіш, альбо не праходзіш. Таму я абрала шлях, па якім я аказваю юридичныя паслугі безкаштоўна. Як в до мене радянські люди часи, звертаються це по ж тому теж іншому. було. В радянські часи були ж теж політв'язні і були привладні прорадянські, бо інших же ж не було адвокатів реально. Так. Це ж все ж калька з радянських часів, з оцієї гебні, з оцієї гебешної, оцієї наволочі. Так. Таму, я не магу стварыць злочин, таму я пакуль не карыстуюсь сваімі знаннямі, я іх просто палічыла неабходным адшліфаваць, што называецца нажыва ў судах. Я прысутнічаю на справах, я падтрымваю нашых палітвязняў. Мы заўсёды крычым ім «Жыві Беларусь!». Я адпрацавала гэта з нашай камандай падчас, калі справы па Валентину Троцкаму праходзілі, і ён, жудасна. Просто ты глядзіш, яны зараз ведуць справы праз скайп. У нас не існуе каранавіруса, але чамусьці лічаць, што неабходна правесці у цэлях бяспекі праз скайп размовы, а каб вы разумелі, праз скайп яны там нічога не чуюць. І самае абсурднае, калі звяртаецца адвакат, вы чулі мяне? І той же Паша Северынец сказаў, я не чую. Пытаюць у таго, хто яго ахоўвае, вы чуеце? Ён кажа, так, чую. Валентин Троцкі задаў пытанне, дык скажы, што яны мне толькі што сказалі, а ён стаіць і чавкае, ён таксама не чуе. І вось у такіх умовах праходзяць гэтыя справы. Людзі не ведаюць, па якіх артыкулах іх судзяць, хто іх абараняе, хто вядзе працэс, якой працэс, навошта гэты працэс, за якія даты, за што ўвогуле іх караюць. Так це ж як в радянські часи, це ж було в радянські часи отаке. Принципи ж, оце ж вони збереглися. Пані Олено. Я була маленька в той час, тому я не можу порівняти. Ви, коли ведаєте, ви можете, як я зараз з України порівняння провожу, аналогії ніякі, то можна так само оттуль витягнути ситуацію, поглядіти, як це працює в Білорусі. Совок 2.0. Отож, консерва, яка вже або вона згниє, або вона рване. На жаль, що тут можна сказати? Пані Олена, я вам дуже вдячний за наше спілкування. Обов'язково, якщо буде якісь новини, чи я вважаю, що це дуже важливі теми, і ми обов'язково за деякий час ще зробимо спілкування, подивимось, яка в нас буде магістральна отака тема, як зараз. Нашою темою була тема політв'язнів. Було привернення уваги до теми політв'язнів, привернення уваги до вашої особистості, щоб ви не стали політв'язним. І ми ще раз звертаємося до нашої спільноти. І, до речі, я ще раз прошу допомоги, інформаційної допомоги в Української спілки блогерів, щоб розповсюдили цю інформацію. І якщо можна, зверніться до
пані Олени. І буде можливість, допоможіть, будь ласка, інформаційно громадянському суспільству Білорусі. Бо це наша і ваша свобода. Дуже вам вдячний, повага вам, і наша вдячність, і те, що ми якось постійно думаємо про вас. Ну, я кожен день думаю про вас, тому що я зараз фактично на межі ось той, яка не пущать додому, тому що Україна... Страцю, що Білорусь, я страчу Україну, і приватно я гэта розумію, і я роблю все магчимое, каб гэтага не адбылося. То бок тут, ну, я буду стаяць до останняга, і я до вас іх, приватно я, не пущу. І Україна, і Білорусь повинні бути незалежними країнами. І ми повинні разом іти бути в Європі, разом протистояти оцьому Мордору. Пані Олена, дуже вам дякую. Живе Білорусь! Живе вічно, слава Україні! Героям слава! Дуже вам вдячний за цю розмову.